У Гомлі распачалі новый сезон курсаў «Мова на нова», а ў якасці тэмы абралі беларускую міфалогію. Госць гомелец Яўген Кот, стваральнік аднога з самых вялікіх тэматычных сайтаў пра міфічныя істоты ў свеце. Драконы і эльфы, сірэны і кентаўры, хобіты, істоты хоць нерэальныя, але ўсім знаёмыя з фільмаў фэнтэзі, якія зазнаюць росквіт. Яўген Кот зацікавіўся пачваркамі ў пачатку 2000-х і ўжо сабраў ад розных народаў свету калекцыю з тысячамі апісанняў і выяваў, ад лепрэконаў да добрахожых, ад троляў да азярніц. Скарбніцу нашых нячысцікаў Яўген напаўняе самастойна. Крыніцы – гэта мастацкія творы, кшталту шляхціца Завальні Яна Баршчэўскага, працы даследнікаў і ўспаміны суразмоўцаў. Сваё дзяцінства я правяла у бабулі у заходняй Беларусі. І вельмі шмат ад яе чула менавіта пра духаў нашых. Яна ніколі не расказвала мне, як яны выглядаюць, але я заўсёды іх баялася. Напрыклад, яна казала: не выходзь з двара, не хадзі к лесу, да лесу, бо там лойма жыве. Гэта такая страшная баба, якая дзяцей крадзе. Ну, я баялася і не хадзіла. Калі мы шлі некуды ў лес па грыбы ці па ягады, яна заўжды мяне вучыла, што каб не заблукаць у лесе, трэба пакідаць каля лесу ці недзе на камяні, там печыва, хлеб, нешта такое, пачастунак лесуну. Вось, каб знайсці дадому шлях. Ідэя маляваць свае выявы пячурніка, аржавенніка, бая, хапуна ды іншых духаў прыйшла Яўгену праз незадаволенасць існымі ілюстрацыямі нашых міфічных істотаў. Мабыць, мне хацелася паказаць нашых істот у больш сучасным стане, каб яны глядзеліся неяк больш дарэчна не толькі у дзіцячай казкі, а мабыць і ў сучасным фэнтэзі свеце. У сваіх ілюстрацыях ён спрабуе адаптаваць нашыя страшылкі пад сучаснасць, каб яны не выглядалі як лагодныя беларускія дзядкі ў саламяных брылях з хаткі 19 стагоддзя. Істотам, як і грамадству, уласцівая эвалюцыя, мяркуе Яўген. Скажам, замест хатніка можа ўжо існаваць кватэрнік, жыхар панельных махаў гарадскіх ускраінаў. Першая, мабыць, была чорная свіння Аршанскага млыну. Гэта такі лакальны прывід, які проста папаўся у вочы, і мне стало цікава, што гэтыя нашыя мясцовыя легенды, яны нічым не горш за, мабыць, папулярныя замежныя, таму з'явілася такое жаданне намаляваць, і потым пайшло адзін за другім. У планах Яўгена выдаць паўнавартасную кнігу са сваімі выявамі, а пакуль кніга рыхтуецца да друку, аўтар стварыў тэматычныя паштоўкі і каляндар. Адна з буйнейшых мараў апантанага гомельца – тэматычная выстава са скульптурамі беларускіх міфічных істотаў. Дапамогу Яўгену паабяцаў сябар Санкт-Петербургу. Нашыя нячысцікі вабяць, ды, магчыма, таксама стануцца некалі героем блокбастараў, асабліва, калі пра іх дбаць і пакідаць увечары смачную лусту дамавіку на ўсялякі выпадак. Олег Рудавусаў, Белсат.